Православныя веруючыя сёння адзначаюць арэхавы спас. Свята ўстаноўлена ў гонар перанясення нерукатворнага вобраза Гасподняга ў Канстанцінопаль. Існуе паданне, што падчас зямнога жыцця Ісуса Хрыста князь Ядэскі цяжка захварэў. Даведаўшыся пра цуды збавіцеля, князь паслаў да яго свайго мастака з лістом і папрасіў вылечыць яго ад цяжкай хваробы. Калі майстар убачыў аблічча Ісуса, моцна захацелася яму адлюстраваць яго рысы на палатне, але ўся праца засталася марной. Ён ніяк не мог уловить рысы обличия Господнего. Во времена своей жизни сам Иисус Христос тканью вытер свое лицо, и на этой ткани отобразилась его такая икона. И с того времени появляются разные изображения такого плана. И сегодня, в этот день, церковь вспоминает это событие, саму эту икону. Третий по лику спас называется орэхавым, тому что до гэтага дня, як правило, спеют орэхи. У Беларуси ляшчына лічыцца святой раслиной, символизуя плодовитость и жыццярадасность. У народе орэхавы спас означал таксама конец жнива и азимой сяўбы. У гэты день пякли пироги и печива з новага ураджаю.